Супрацоўнікі Гомельскага абласнога архіва ЗАГСа назвалі самыя папулярныя ў мінулым годзе імёны для новонароджаных. Так, другі год запар лідарам рэйтынгу з'яўляецца Артём. У мінулым годзе так назвалі 540 новонароджаных хлопчыкаў. На другі месцы таксама два гады трымаецца Максім. Следам за ім летась ішлі Іван, Кірыл і Аляксандр. А імёны, якія ўзначальваюць жаночы рэйтынг, мяняюцца штогод. Так, у 2015-м на першым месцы была Дар'я, а летась на другое месца яе перамясціла Сафія. У ліку папулярных таксама Ксенія, Анастасія і Ганна. Што тычыцца рэдкіх імёнаў, у рэгіёне з'явілася на свет дзяўчынка па імені Маліна. Па словах работнікаў ЗАГСаў, арыентаваліся бацькі і на імёны любімых кінагерояў. Так, у 2016-м у рэгіёне з'явіліся цёзкі Канстанцыі з Д'Артаньяна і трох мушкетёраў, а таксама Эльзы з мультфільма «Холодное сердце». Бывает такое, приходит, сериал посмотрел, ой, да, вот так нравится, вот хочу только таким именем. Нет, некоторые называют по имени там бабушки, дедушки, например. Либо просто нравится. Вот понравилось и всё. По святцам тоже, конечно, даже интересуются. И бывают такие родители, которые именно по святцам называют. Работники архива означают, шмат годов девчонок не называют Зинаидами и Светланами. По их назираниях все частей при выборе имя батьки стали звертаться до истории. Набираюць популярнасць стараславянскія імёны і, магчыма, праз некалькі гадоў у рэйтынгу папулярнасці будуць ўжо Ефрасіні, Матроны, Праскові, Арыстархі і Дабраславы.